Віцебшчына фестывальная. Больш за 500 удзельнікаў з 7 краін свету прыехалі на міжнародны форум «Дняпроўскія галасы ў Дуброўні». Упершыню ў рамках фестывалю песні і музыкі прайшоў абласны конкурс аркестраў, які сабраў амаль 400 прафесійных музыкаў з усяго рэгіёну. А на галоўнай плошчы горада прайшоў раённы агляд конкурс на лепшы падворак. Менавіта тут разгарнулі свае брэндавыя падворкі сельсаветы і аграгарадкі рэгіёну. Наш корэспандэнт Настасья Броўка даведалася, што сабой уяўляе Дубровіншчына гасцінная, якімі конкурсамі і гульнямі яна славіцца. Творчае супрацоўніцтва краін. У гэтым годзе 24-й міжнародны фестываль «Дняпроўскія галасы» ў Дуброўні сабраў удзельнікаў з 7 краін свету. На свята народнай песні і музыкі прыехалі прафесійныя аматарскія калектывы з Польшчы, Літвы, Латвіі, Малдовы, Украіны, Беларусі і Расіі. У нас практически в каждом регионе есть свой фестиваль. Фестиваль международный, фестиваль республиканский, фестиваль местный. Но Дубровинский фестиваль состоит из тех основополагающих фестивалей, которые когда-то дали толчок развитию именно фестивального движения в нашей области. Вместе с Полтавским фестивалем, вместе с Братславским фестивалем. Конечно, поэтому его нельзя не любить. Потому что благодаря этому фестивалю развилось фестивальное движение на Витебщине. Я глубоко уверен в том, что именно сфера культуры помогает и экономике, и политике. И, наверное, от этого и экономика, и политика будут всегда более крепкими. Праграма фестывалю штогод дапаўняецца новымі ідэямі і цікавымі конкурсамі. Сёлета ўпершыню прайшоў абласны конкурс аркестраў, які сабраў амаль 400 музыкаў з Віцебскай вобласці. Першае месца сярод дзіцячых калектываў узяў аркестр Зушачаў, а сярод прафесіяналаў лепшымі сталі музыкі з Бешанковіч. Прайшоў і традыцыйны для фестывалю конкурс «Свістулькі» «Салавейка-2017». Гран-пры гэтага музычнага спаборніцтва паехаў у Сянно. Ужо некалькі год існуе і незвычайны фестывальны праект «Абмен караваямі». Удзельнікі ўручылі адзін аднаму кандытарскія вырабы з надзеяй на доўгае сяброўства і са спадзяваннем зноў прыехаць у госці. Мы с нашим коллективом сегодня находимся в третий раз уже в городе Дубровна. С первого раза мы полюбили этот город, полюбили этот фестиваль. Поэтому мы принимаем уже участие в третий раз. И приехав в этом году, мы увидели, что в городе происходит очень много нового. Модернизируется город. И я думаю, что к празднику Дожинки город будет готов на все 100%. Яркое оформление, насыченная культурная программа и разнастайные конкурсы. Гостиная Дубровіншчына грунтоўна падрыхтавалася да сустрэчы удзельнікаў форуму. Сёлета адной з адметнасцяў фестывалю сталі вышываныя рушнікі. Мы обрали цудоўную тематику, тема, неофициальная тема рушники, потому что рушники сопровождают человека по всему життю. И мы решили, что и нехай наш фестиваль, как он был поспеховый, нехай сопровождают рушники. Тому менавіта на оформление сцены в этом году у нас зроблено як святочный рушник. Паспытаць традыцыйныя стравы нацыянальнай кухні можна было на брэндавых падворках сельсаветаў і аграгарадкоў рэгіёну. Очень хорошие эмоции, впечатления, нравится. Каждый год настроение каждого. Каждый год ждем фестиваль, чтобы сюда приехать, порадовать жителей Дубровны, самим порадоваться на этом фестивале. Менавіта такія фестывальныя сустрэчы дапамагаюць наладжваць культурныя кантакты паміж краінамі і ўзбагачаюць нацыянальную культуру, а творчыя сувязі ствараюць аснову для далейшых дзелавых сустрэч. Настасья Броўка, Олег Чарняк, навіны Дуброўна.